Добрый день, дорогие аматоры беларускай літаратуры. Сёння мы з вами будем слухаць, размаўляць, разважаць з цудоўнай паэткай, літаратарам, празаікам, драматургіняй, выкладчыцай рускай літаратуры Верай Бурлак. Паэтка, перакладніца, музыка, даследніца дзіцячай літаратуры, выкладчыца Беларускага дзяржаўнага універсітэта Вера Бурлак сёння добра вядомая як дзіцячая пісьменніца. У 2019 годзе она стала лаўрэатам прэміі «Цёткі» ў намінацыі «Лепшая кніга для дзяцей і падлеткаў» за кнігу вершаў «Фантазюркі». А ў 2018 годзе Вера Бурлак стала лаўрэаткай прэміі Шэрмана за выбітное перастварэнне тэкста Льюіса Кэрола ў перакладзе кнігі «Скрозь люстэрка» і «Што ўбачыла там Аліса». Акрамя ўсяго, Вера Бурлак выступае як спявачка, музыка, сцэнарыст. Удзельнічае ў пастаноўках інклюзіўнага тэатра «І», дзе працуе разам з сынам і мужам Віктарам Жыбулем. Добрый дзень, Вера. Добрый день. Скажите, вось я вас прадставіла, і атрымліваецца, што вы, па сутнасці, працуеце ва ўсіх жанрах літаратуры. Вы і пісьменнік, вы і бард, вы і аўтарка дзіцячых цудоўных вершаў. Большасць, мне здаецца, вас абажаюць за пераклады Алісы, прынамсі я. Вось, скажите, вы вось адчуваеце сябе зоркай? І наколькі наогул магчыма быць зоркай у беларускай літаратуры? Ці ёсць у нас гэтая пазіцыя зоркі? Я себе адразу скажу, дзякуй, дарэчы, за добрыя словы. Я сябе зоркай не адчуваю. Але пэўная ўвага, мабыць, ёсць. Яна невялікая адносна. Я больш сябе адчуваю менавіта жанчынай, якая побыт нейкі вядзе, якая выхоўвае дзяцей, якая рыхтуецца выйсці на працу з дэкрэтнага адпачынку. То бок, звычайны такі чалавек, як большасць тых, хто ходзіць па вуліцы, але вось гэтая літаратурная творчасць, яна надае жыццю нейкае такое адценне. Карацей, у мяне ёсць нейкі сусвет, у якім я не проста зорка, у якім я ўсё. Так, это, мне здаецца, самае галоўнае для таго, каб адчуваць сябе гарманічна, і калі ты адчуваеш сябе гарманічна, то ты прынамсі шчаслівы. Але калі звярнуцца не толькі да вашага жыцця, а літаратуры, ці ёсць у нас гэты інстытут, фабрыка зорак, ці ёсць гэтая мажлівасць адчуць сябе? Мне здаецца, што это перш за ўсё звязана з наяўнасцю чытачоў. Як у вас з гэтым адчуваннем? Ці патрэбны нашым чытачам зоркі, ці патрэбны літаратуры? Ці ёсць гэтая мажлівасць сёння? Я думаю, што тут нават не ў чытачах справа, бо зорка, вось гэтае з'яўленне зоркі ў любой галіне, гэта механізм асаблівы. Ён, мабыць, звязаны з наяўнасцю тэхналогій раскруткі, якая, вядома ж, на нейкую мэтавую аўдыторыю працуе. Вось з аўдыторыяй у нас складанасці, мне здаецца. У нас аўдыторыя вельмі маленькая, і, мне здаецца, яна замалая для таго, каб прыкладаць да яе вось гэтую махіну раскруткі зорак. Бо яна разлічаная на мільёны. Я заўсёды смяюся, што мы ведаем усіх сваіх чытачоў, але апошнім часам ўсё ж іх стала больш. Мне здаецца, што вы забралі самую лепшую аўдыторыю. Гэта мамы і дзеці. Як вядома, што ў сённяшнім свеце самая вялікая чытацкая аўдыторыя – это мамы і дзеці. Так што у вас ёсць, па сутнасці, ўсе шансы. Але вось у іншых жанрах, вось як паэтэса, як вы сябе адчуваеце? Для мяне ўвогуле, як вось для чалавека з пэўнымі літаратурнымі здольнасцямі, неабходнасцю нешта такое вось ствараць, ёсць праблема. Яна ў тым, што сапраўды праз гэтае дарослае жыццё, дзіцяці прасцей, дарослае жыццё, якое патрабуе, у якім у мяне ёсць шэраг абавязкаў, якія я не магу не выканаць. Нават накарміць дзяцей сняданкам, абедам, вячэрай. Пагуляць з дзецьмі, схадзіць на працу, яшчэ нешта. Вось гэта пакідае вельмі мала часу быць сам-насам з сабой, а толькі ў такіх умовах магчымая сапраўды нейкая творчасць, і засяродзіцца, памежна засяродзіцца, бясконца засяродзіцца. Вось у жанчыны, у мамы, я не ведаю, мабыць, у мужчын свае нейкія ёсць таксама фактары, якія далёка не ўсім дазваляюць
дазваляюць вось шмат пісаць і мець для гэтага шмат умоваў. Я памятаю ранейшае вось гэтае ўяўленне пра пісьменніка, яго абавязкова ёсць свой кабінет, у якім яго з пэўнага часу да пэўнага часу ніхто не кранае. Але у вас зато есть свой читач, и нават не один. Ну, як у дзіцячай пісьменніцы у вас есть два цудоўных сына, на якіх вы можете все апрабоўваць. Это такое экспериментальное поле. З другого боку, есть Віктор, які таксама можа там нешта прачытаць, адгукнуцца, параіць. Мне здаецца, што калі гаварыць там пра час, то у вас это павінна кампенсавацца вот наяўнасцю вот этой аўдыторыі. Я думаю, насамрэч нават побытавыя нейкія дробязі, яны з цягам часу будуць вырашацца, вось дзеці растуць, ім там усё менш іх трэба суправаджаць на кожным кроку. Гэта часовая такая перашкода. Вось з іншага боку, вось наконт таго, сапраўды ці варта больш увагі надаць самараскрутцы, калі так выказацца гутаркова. Гэта таксама талент. Вось не ўсім дадзена. У мяне, я думаю, гэтага таленту проста няма. Гэта, прычым яно, калі гэта талент, ён будзе сам праяўляцца. Чалавек сам будзе так дзейнічаць. Я сама магу выгнаць усіх, сказаць, усё, мяне тут напаткала натхненне, усе ідзіце, мне трэба тэрмінова пісаць, бо сыдзе. Часам бывае такое. І вось гэта той выпадак, калі яно ёсць, яно праявіцца. Мабыць, тыя, у каго ёсць талент сябе падаць, як кажуць, у іх таксама гэта неяк праяўляецца. Сидзіце ўсе, я тут сябе мушу падаць, мяне прям, я не магу, мне трэба гэта зрабіць. Таму што я да апошняга часу думала, што гэта вось, ну, як бы ёсць попыт і з'явілася прапанова. А зараз я сапраўды разумею, што так і ёсць. То есть, калі чалавек сціплы, то ён сціплы, калі ён інтраверт, то ён інтраверт. І чалавек, які піша для сябе, ён ніколі не выйдзе на сцэну, як вы раней, я памятаю, у юнацтве, і не будзе там голасна крычаць, паказваць нешта, акторстваваць і гэтак далей. Таму што чытанне у вас таксама своеасаблівы талент, вось гэта акторства. Гэта ёсць, так. Вось на сцэне гэта нешта роднаснае напісанню твораў. Гэта, ну, вось ёсць нейкая энергія, яна часам настолькі вялікая, што яна не можа неяк не выйсці вонкі. Мне здаецца зараз, што вы такая сталі трохі больш спакойная. Гэта звязана з тым, што вот з'явіліся дзеці, сям'я, там, ці гэта проста нейкая іншая якасць унутраная? Гэта мэтанакіраваная праца, насамрэч. Бо у мяне з вось гэтай самарэпрэзентацыяй цялесна-галасавой, так бы мовіць, направду не было раней нейкіх межаў, якія мусяць быць. Мне трэба было менавіта прайсці праз нейкі акторскі вопыт, каб адчуць, што многа гэта не заўсёды многа гуку, не заўсёды фізічна многа, не заўсёды гэта зашмат гуку, зашмат руху. І вось якраз цяпер, калі я ў тэатры і маю магчымасць выходзіць на сцэну і удзельнічаю ў напісанні сцэнароў, калі таксама улічваеш, як хто будзе дзейнічаць. Я разумею, што вельмі важны баланс. То бок тут было абдумванне таго, што і як я раблю там у спектаклях, і яно пераносіцца на тое, напэўна, што і як я раблю, і калі чытаю свае вершы, але я не магу сказаць, што я стрыманая. Ну, я зразумела, таму што вот гэта было заўважна, вось гэта, і як бы была такая, ну, стэрэатыпная у мяне выснова, што гэта вось сям'я так неяк згладзіла. Аказваецца, што тут цэлая праца, і гэта, мне здаецца, варта ўхвалення, таму што як бы падача і ўспрыняцце гэта вельмі важная штука. А вот каго вы любіце? Вот каго вы любіце слухаць, напрыклад? Ёсць нейкія такія калегі, якія таксама вот чытаюць класна настолькі, што вось вы слухаеце нешта, бярэце для сябе? Насамрэч, тут я гатовая прымаць усё. Мне цікава, які чалавек, як... Для мяне ўвогуле, калі я голы тэкст чытаю, гэта адно. У мяне нейкі голас не гучыць. Я ўспрымаю яго неяк без гэтага. А калі я бачу чалавека, гэта ўжо нейкая дадатковая інфармацыя чалавека, які чытае свой тэкст. І ён у любым выпадку будзе чытаць так, як ён жыве, як ён гэта робіць. Тут няма, мне здаецца, добрага ці дрэннага. Але ёсць паэты, якіх я, напрыклад, успрымаю вот выключна праз тэкст,
А ёсць людзі, якіх я ўспрымаю там праз гук. Ну, я, напрыклад, магу сказаць, што той жа Анатоль Сыс, я да гэтай пары заўважаю за сабой, што я читаю яго голасам, яго інтанацыямі, з яго паўзамі. Алесь Разанаў таксама абсалютна свая школа чытання, якая настолькі накладае адбітак на тое, што ён робіць, што я ўсё читаю, вот, ну, не голасам Алеся Разанова, але яго інтанацыяй. А наогул, каго з калег-паэтаў вы читаеце? Калі мне прапануюць паўдзельнічаць у журы якой-небудзь прэміі, мне гэта вельмі цікава заўсёды, бо гэта нагода пачытаць кнігі, прычым пачытаць сістэматызавана тое, што выйшла апошнім часам, і там чыталася насамрэч шмат кніг, шмат вершаў у тым ліку. Напраўду цікава ўсё. Мне цікава літаратура як плынь, як працэс. Ёсць улюбёныя аўтары, магчыма, сапраўды ёсць аўтары, у якіх мне нейкія кірункі іх творчасці, іх пошуку вельмі падабаюцца, асабліва падабаюцца. Ну, вось з таго, што я апошнім часам чытала, што ўразіла, нават выклікала нейкія вершы ў адказ, быў выпадак. Ну, гэта з Сарматыя Марыі Мартысевіч. Это тое, што мяне напраўду ўразіла, было прачытана адным духам, нягледзячы на тое, што твор вялікі, і часу, звычайна, на чытанне урыўкамі трэба вылучаць, а тут ніхто не мог мяне спыніць. Вось, вельмі цікавыя вершы ў Галіны Сіўченка. Ну, калі, вядома ж, як сучасны чалавек, напэўна, амаль любыя чытаю соцсеткі і тое, што ў іх публікуюць. Вось, і сачу за творчасцю, напрыклад, Андрэя Хадановича, які мне вельмі цікавы, у якога я заўсёды знаходжу нешта для сябе, нейкія адкрыцці, такія вось, нейкія думкі, нейкія вобразы вельмі цікавыя. Вось, мне заўсёды цікава, што піша Віктор Жывуль. Ну, это асабліва, калі ён піша і не кажа. Я просто могла пералічваць імёны, яны яшчэ павольна прыгадваюцца. Насамрэч шмат тых, хто быў, хто ўразіў апошнім часам. Але я вельмі заўсёды з цікаўнасцю ў журы прэмій бяру ўдзел, бо гэта нагода пачытаць менавіта нейкі аб'ём літаратуры. Калі мяне запрашаюць гэта зрабіць, я з удзячнасцю часта пагаджаюся, бо напраўду вось тут нейкая плынь, нейкія сапраўды тэндэнцыі, агульныя рысы, адрозныя, нейкая паўтаральнасць, яны найбольш яскрава паўстаюць, і мне гэта таксама цікава. З таго, каго мы называем, умоўна кажучы, всеми любимыми письменниками, ці там попсовыми письменниками, ці тымі, хто на слуху. Ось там, ці читаешь ты, напрыклад, там Бахарэвічаў, Марціновічаў, Гапеевых, Клінавых, як ты адсочваеш гэта ад і да, ці што трапіцца, то і трапіцца? Хутчэй, што трапіцца, але вось дзякуючы удзелу ў некалькіх журы даволі шмат прачытана, і гэта таксама вельмі цікава. Як спецыялісту па дзіцячай літаратуры мне проста прафесійна неабходна чытаць і іншыя літаратуры, вось глядзець, якія ёсць у сусветнай літаратуры тэндэнцыі. Тут сапраўды паўстае пытанне часу, але вельмі цікава ўзяць і чытаць аднаго нейкага пісьменніка. Глядзець на таго ж, напрыклад, Альгерда Бахарэвіча, глядзець, як змяняліся погляды, стыль, ідэі, фармальная нейкая абалонка ўсяго гэтага. Я шкадую, што зараз няма такой магчымасці. Вось, і насамрэч хацелася б. Конечно, мне здаецца, што наша беларуская дзіцячая літаратура зараз у поўным росквіце, але зараз я разумею, што я проста не бачу тыя тэндэнцыі, якія ёсць там у іншых краінах. Што папулярна? Якія жанры, якія аўтары? На нашай тэрыторыі і, напрыклад, у заходнім свеце яно ішло рознымі кірункамі. І тое, што цяпер да нас прыйшлі кніжкі адтуль, і у нас будзе стварацца, і ўжо ствараецца нешта падобнае, гэта цікава, гэта трэба. Вось гэта, напэўна, нумар першы для самых маленькіх. Это не... У нас таксама насамрэч вельмі цікавыя рэчы ёсць. У нас ёсць там і свае міні-коміксы для дзяцей, яны класічныя нават ёсць. Але вось у нейкіх іншых традыцыях і з нейкімі іншымі тэндэнцыямі вось для малых дзяцей не толькі кніжкі-карцінкі, але кніжкі-карцінкі з нейкім павышанай канцэнтрацыяй гульні. Вось, калі, напрыклад, уся кніжка будзе канцэнтравацца вакол карцінак,
малюнак, якія высоўваюцца з боку старонкі, і вакол гэтага будзе арганізаваны і тэкст. У кніжках для самых маленькіх тэкст, кажуць, гэта нешта не проста другаснае, гэта 10-раднае нешта. Я думаю, што гэта можа быць і не так. Вось, мне самой было б гэта цікава паразвіваць менавіта на ўзроўні тэксту, але так, вось гэта вельмі значны мастацкі элемент, элемент гульні ў кнігах. Вось гэта я бы адзначыла. Увогуле гульня, якая прыходзіць у літаратуру для ўсіх узростаў. Я зараз рызыкую ўвайсці ў кантэкст постмадэрністкі. Не хацелася б гэтага рабіць, бо гэта менавіта гульня. Вось арганізаваная гульня, як у дзіцячым садку, выхавацель, ведаючы, што прыйшоў час пагуляць, ён з медатычкі бярэ гульні, там мора хвалюецца раз. Бухарэвіча стварэнне нават мовы, што вядома як дзіцячая гульня, калі дзеці прыдумляюць нейкія таемныя мовы, на іх паміж сабой размаўляюць, там стварэнне карты краіны нейкай фантастычнай, па якой дзеці вандруюць. Гэта сюжэт дзіцячай літаратуры ўжо стары. Вось ён прыйшоў у дарослую. Гэта вельмі цікавы момант. Менавіта дзіцячая гульня, зыходна дзіцячая, яна так уваходзіць, і яе значна больш стала. Ну, як тэндэнцыю, не як від кніжак нейкі, а як тэндэнцыю. І вось дыдактыка, калі саступае чыстай гульні, гэта, я думаю, істотны такі момант, які сапраўды літаратуры, у якой было зашмат дыдактыкі, магчыма, ён патрэбны. І ў літаратуры для старэйшых узроставых груп, дзяцей нават таксама гульні робіцца больш. Калі гульня проста асноўны прынцып арганізацыі ўсёй кнігі. Другое, гэта сапраўды фантастычныя сусветы, фантазійныя нейкія, фантазійныя падыходы да стварэння кніжак. З дзіцячай літаратуры пачынаюць усе. Першае, што чытаюць людзі, гэта дзіцячыя кніжкі. І тое, што яны з іх вынесуць, а дзіця яно не можа крытычна ставіцца да таго, што яно чытае. Вось тое, што яно вынесла з дзіцячай кнігі, яно сыходзіць у падсвядомасць, мабыць, кудысьці. Яно, прынамсі, яно на паверхні свядомасці не ляжыць. І гэты чалавек бярэ з сабой у дарослае жыццё. Ён гэтыя парадыгмы потым неўсвядомлена будзе прыкладваць дастасоўваць да таго, з чым ён будзе сустракацца ў жыцці. Ён гэтыя парадыгмы будзе і да літаратуры таксама дастасоўваць. Мы росли на советской литературе, да, и там была такая строгая идеологичная привязка до подій. Там верши до 1 мая, верши там до Дня Кастрычніцкай рэвалюцыі, 23 лютая, 8 сакавіка. Сёння у дзіцячай літаратуры вось ёсць эта ідэалагічная прывязка? Гэта вельмі старая тэндэнцыя. І Вілкінс той жа, які калядныя аповесці пісаў, гэта ёсць, і гэта у савецкай літаратуры проста вось трансфармавалася. Насамрэч вельмі шмат што у савецкай вось гэтай машыне культурнай, яно ж там нейкія рэлігійныя бярэ элементы, проста іншым фармальна зместам іх напаўняе, да? Там дзедушка Ленін як такі ідол свайго часу. Ну, вось, а яно старое. Напэўна, чаго няма у гэтай літаратуры, так это вот адкрытай палітызаванасці. Да? Вот дзіцячая літаратура, я просто не уяўляю, как такое магло быць. Мне здаецца, ўсё ж такі любая літаратура, вось якім бы ні быў пісьменнік, грамадска актыўным, не грамадска актыўным, гэта пытанне там яго тэмпераменту, інтарэсаў, пазіцыі, але біялогіі, рэшце-рэшт. Але галоўнае, што мусіць быць у літаратуры, гэта гуманізм. Я такое слово, напэўна, сказала не вельмі добрае. Такое старое, яно так, але вось адчуванне чалавека, чалавечага вымярэння, яно не мусіць, мне здаецца, пакідаць ні дзіцячага пісьменніка, ні дарослага. Ён сам чалавек, ён звяртаецца да людзей. Чалавек – гэта той сусвет, які колькі не вывучаюць, не вывучаць, і дагэтуль не вывучаны, там шмат чаго ёсць. І кожны пісьменнік, як чалавек, ён са сваім сусветам прыходзіць да чытачоў, і ён вось гэты сусвет ім піша. Дык вось калі з гэтага знікне чалавек, я не ведаю, гэта ўжо не літаратура, не нешта іншае, гэта нейкая агітка, мабыць,
быць будзе, гэта нейкі прадукт сацыяльнай прапаганды, аформлен там у вершаваным, напрыклад, выглядзе. Але літаратура гэта чалавечае, гэта жывое, гэта сувымернае чалавеку, нешта павінна быць. Тут ёсць такі, напрыклад, страшнае апавяданне. Я іх читаю і думаю, цікава, для каго яны, ось, творы соннага жанру, так. А наогул ты задумваешься над вот этой таргет-груп, хто гэтыя чытачы, хто гэтыя людзі, навошта яны купляюць твае кнігі? Ты неяк, ці ты пішаш таму, што цябе, мягка кажучы, прэ? Я просто уяўляю сабе гэта не ў рынкавых катэгорыях, а для мяне ўсё ж такі гэта дыялог жывых людзей. Вось я не магу ад гэтага сысці, бо я такая. Для мяне мастацкая літаратура, увогуле мастацкая творчасць, гэта найперш, гэта глыбей для мяне, таксама баюся пакрыўдзіць проста тых, для каго насамрэч рынкавыя працэсы звязаныя увогуле з гэтым узаемадзеяннем, тавар-пакупнік, напрыклад, там, прадавец, вось гэта ўсё, гэта цікава, напраўду. Можна, гэта тэма нават для творчасці, сапраўды, але ўсё адно, мне здаецца, чалавек ён не вычэрпваецца гэтымі зносінамі. Гэта адны са зносін, яны таксама цікавыя. Это інструмент. Але гэта інструмент узаемадзеяння ў адной з галінаў жыцця чалавека. Мне так здаецца. Я хочу прадаць сваю кнігу. Я буду думаць пра што будзе лепей купляцца. І што я далей буду рабіць са сваёй энергіяй, якая прэ. Я, напэўна, трэба выбіраць тое, што будзе прадавацца, і адкідваць тое, што не будзе прадавацца. Неяк так. Вось мне здаецца, ўсё ж такі нават тое, што добра прадаецца, направду вельмі добра прадаецца, гэта ўсё ж такі найперш прадукт жывы, вось такі, без адбору, у якім проста, напэўна, штосьці супала з рынкавымі тэндэнцыямі, вось з тым, што на паверхні, з тым, што запатрабавана, з патрабаваннямі публікі, вось, хутчэй супала, чым гэта быў разлік. Бо калі пішаш, гэта не працэс разліку, мабыць. Магчыма, гэта працэс потым рэдагавання ў разліку. Хто што любіць, хто як успрыме, а што любяць крытыкі, а што купіць публіка. Але вось мне здаецца, тут усе ж такі працуюць таксама нейкія не звязаныя з разлікамі механізмы. Публіка полюбіла, публіка ўпадабала. Яна ж можа нечакана ўпадабаць тое, што паводле разлікаў не павінна была ўпадабаць. Такое ж таксама, по-моему, потому што публіка таксама мяняецца, расце, чытае нейкія кнігі, у якіх іншы вопыт мастацкі. Просто нават вынаходніцтва, так, вось новы вопыт. Калі чалавек, не арыентуючыся ні на якія там тэндэнцыі рынку, просто вось выдае тое, што ён можа выдаць, і гэта аказваецца адкрыццём. І для рынку таксама. Іра, я вот помню цябе як такую самую, напэўна, яркую авангардыстку сярод жанчын, тут дакладна самую яркую. Вось, а сёння ты пішаш што-небудзь такое вось новае, тое, што яшчэ мы да этого не прывыклі, тое, што можа ўскалынуць вот гэтае наше літаратурнае балота. Я б не сказала, што ў нас балота. У нас тут цікавыя рэчы адбываюцца, але я пішу тое, што пішацца. Гэта вершы, якія з'яўляюцца, гэта празаічны твор, пра які я не магу, напэўна, шмат сказаць. Ён нарадзіўся, у мяне бывае, калі нейкія рэчы нараджаюцца з пачуцця нейкай, вось нешта ёсць, што мяне не зусім задавальняе ў літаратуры. Я хочу гэта або выправіць, там вось мне не падабаецца, як зроблена гэта там нейкіх творах, нейкім шэрагу, у мяне ёсць свой варыянт, я хочу яго прапанаваць. Бывае, што мне хочацца нешта дапоўніць. Вось ёсць такое, я бачу, ага, вось ніша, просто нават нейкім лагічным шляхам. Вось не хапае вось гэтага вось яшчэ. Вось гэты твор, ён з такога кшталту. Вось, але гэта твор... Прозаічны твор? Гэта проза, настолькі нефарматная, што я не ведаю нават, што з ёю рабіць. Пакуль што я яе просто пішу. Ты уяўляеш нейкае выданне, это будзе кніга, інтэрнэт, што это? Якія пляцоўкі твае самыя любімыя? Інтэрнэт, мабыць, калі, ну вось для гэтага твора, калі нешта закончанае будзе такі створана. Я адчуваю, што ўнутры ўжо ёсць такое разуменне, што это такое насамрэч, але словаў, якое б гэта апісвала, ты яшчэ не маеш. Мабыць, так. Сёння мы з вами гаварылі з цудоўнай жанчынай, маці, жонкай Віктара Жывуля, а перадусім выдатнай літаратаркай Верай Бурлак.